Вітаю! Хто з'яўляецца лепшым гітарыстам у свеце? Для кагосьці гэта Джеймс Хэтфілд з Металіка. Хтосьці такім лічыць Брайана Мэя з Queen. Нехта захапляецца творчасцю Джоса Трыані. А што, калі я вам скажу, што практычна ва ўсёй рок-музыцы, якую вы чулі, ёсць уплыў Джимі Хендрыкса. Гэта быў далёка не першы гітарыст, які пачаў граць на электрагітары і далёка не самы тэхнічны. Але менавіта ён паказаў неабмежаваныя магчымасці гэтага інструмента. Ягонае крэатыўнае мысленне і выхад за ўсе межы класічнай гітарнай ігры стварылі аснову, якую потым працягвалі і развівалі наступныя пакаленні гітарыстаў. У свае 27 гадоў Хендрыкс зрабіў выдатную кар'еру і назаўсёды ўпісаў сваё імя ў гісторыю музыкі. Але як раптоўна ён уварваўся на сусветную сцэну, гэтак жа раптоўна ён і памёр. Сапраўдныя прычыны смерці гітарыста да гэтага часу вызываюць шмат пытанняў і канспіралогіі. Аб складаным лёсе Джимі Хендрыкса і ягонай творчасці я сёння раскажу вам. З вами канапны рокер. Джимі Хендрыкс нарадзіўся 27 лістапада 42 года ў Сіэтле, ЗША, і ягонае першае імя было Джоні Ален Хендрыкс. Маці Джимі, Люсіль, на той момант было 17 гадоў, а бацька Эл у гэты час быў на вайне. Вярнуўшыся з вайны праз 3 гады, Эл даў свайму сыну новае імя – Джеймс Маршал. Па выніку у пары нарадзілася яшчэ 4 дзіця. У гэты перыяд у сям'і былі праблемы з грошамі і пастаяннай працай. У абодвух бацькоў таксама былі праблемы з алкаголем, і часта яны канфліктавалі з-за гэтага. Шмат часу свайго дзяцінства Джимі правёў са сваёй бабуляй. Яна была індзейскага паходжання і выхавала ў ім любоў да культуры карэнных амерыканцаў. У 51 годзе бацькі Хендрыкса развяліся. Джимі і ягоны брат Леон засталіся жыць з татам. Хендрыкс з юнацтва цікавіўся музыкай і хацеў набыць сабе гітару. Але з-за таго, што ў сям'і не было грошаў на гэта, ён доўга граў на мятле. Уяўляе, што гэта гітара. У 57 годзе, калі Джимі дапамагаў бацьку на падпрацоўцы, ён знайшоў укулеле сярод смецця, якое яны выносілі з дома старой жанчыны. Яна дазволіла Хендрыксу забраць гэты інструмент сабе. На той укулеле была толькі адна струна, і Джимі правёў шмат гадзін, падбіраючы на ёй розныя мелодыі. Напрыклад, кампазіцыю Элвіса Прэслі «Hound Dog». Маці Хендрыкса, Люсіль, памёрла ў 58 годзе з-за праблем з печанню. Эл не ўзяў сыноў на пахаванне маці, замест гэтага ён даў ім віскі. Праз некалькі месяцаў пасля гэтага Хендрыкс купіў сваю першую акустычную гітару за $5. Хлопец быў ляўшой, але гітара была для праварукіх, і ў тыя часы набыць леварукі інструмент было даволі цяжка. Таму Хендрыкс дадумаўся пераставіць струны ў іншай чарзе, каб граць на ёй, як на леварукай. Такое ён потым будзе рабіць з усімі сваімі гітарамі. Ён граў па некалькі гадзін кожны дзень, слухаючы такіх гітарыстаў, як Мадді Уотерс, Бібі Кінг, Голвін Вульф і Роберт Джонсон. Праз некалькі месяцаў пасля гэтага Джимі сабраў свой першы гурт – Вельветонс. Тады ён зразумеў, што яму трэба набыць электрагітару, бо акустыку ў гурце было амаль не чуваць. У сярэдзіне 59-га бацька купіў яму белую электрагітару – Супра Озарк. Але грошаў на гітарны ўзмацняльнік не знайшлося. Таму Джимі хадзіў з электрагітарай да сяброў, у якіх ён быў, альбо прасіў яго пазычыць. У гэты перыяд Хендрыкс граў у некалькіх мясцовых гуртах, адным з якіх быў Рокін Кінгс. Пасля аднаго з канцэртаў гурта ў клубе у Хендрыкса ўкралі гітару, і бацька купіў яму новы інструмент – Сільвертон Дэн Электра. У 61 годзе Хендрыкса двойчы затрымалі за ўгон аўтамабіля. Тады яму прапанавалі выбар – турма альбо служба ў арміі. У тыя часы так можна было.
было. Так Хендрыкс трапіў у ваенна-паветраную дывізію. Джиммі папрасіў бацьку прыслаць яму гітару, і ён граў на ёй кожны вольны час. На службе Хендрыкс пазнаёміўся з басістам Білі Коксам, з якім яны пасябравалі і дамовіліся стварыць гурт. Калегі па службе апісвалі Хендрыкса як вельмі дрэннага жаўнера. Кіраўніцтва часта рабіла яму заўвагі, і самому яму таксама не падабалася служба. Па выніку Хендрыкс быў звольнен за траўмы шчыкалаткі, якую ён атрымаў падчас скачка з парашутам. У 62-м годзе Хендрыкс і Фокс сфармавалі гурт The King Casuals. У гэты перыяд Хендрыкс навучыўся граць на гітары зубамі. Па яго словах, ён вырашыў так граць на канцэрце ў Тэннесі, бо інакш мясцовая публіка проста магла застрэліць яго. У той дзень сцэна была пасыпана кавалкамі ад зубоў. На працягу наступных гадоў Джиммі граў у некалькіх праектах і працаваў як сесійны музыка. Ён ледзь зводзіў канцы з канцамі. У траўні 66-го падчас выступу ў Нью-Йорке на Хендрыкса звярнула ўвагу Лінда Кейт, мадэль і на той момант дзяўчына гітарыста Rolling Stones Кіта Рычардса. Яна пазвала гітарыста выпіць і была ўражана тым, што нягледзячы на яркі канцэртны вобраз, у жыцці Хендрыкс быў скромным і ветлівым чалавекам з фінансавымі праблемамі. Лінда падаравала яму гітару Кіта Рычардса Fender Stratocaster. Кейт пазвала менеджера Rolling Stones паслухаць ігру Хендрыкса, але ён не разглядзеў у гітарысце патэнцыялу. Затым Лінда параіла Хендрыкса Чесу Чэндлеру, мінуламу басісту The Animals, які ў той час пачынаў прадзюсерскую кар'еру. Чэндлера ўразіў выступ Хендрыкса, і ён быў упэўнены, што зможа зрабіць яго знакамітым. Чэс прапанаваў Джиммі падпісаць кантракт з ім і пераехаць у Лондан. У гэты час гітарыст бярэ сабе сцэнічны псеўданім Джиммі Хендрыкс і стварае гурт The Jimi Hendrix Experience. Басістам стаў Ноэль Рэдзінг, а барабаншчыкам Міч Мітчел. Акрамя гітары, Хендрыкс становіцца вакалістам калектыву. Дебютны сінгл The Jimi Hendrix Experience «Hey Joe» выйшаў у снежні 66-го і трапіў у брытанскі чарт топ-10. «Hey Joe» — гэта не арыгінальны трэк, а кавер на кампазіцыю Білі Робертса. Але менавіта ў выкананні Хендрыкса гэта песня стала хітом. Hey Joe, where you going now? Run your head. А на фоне падзей ва В'етнаме ў той час лірыка песні атрымала новы сэнс. Наступны сінгл «Purple Haze» замацаваў поспех і вызначыў шлях для развіцця хард-рока. Альбом «Are You Experienced» выйшаў у траўні 67-го і заняў другое месца ў брытанскім чарце. Дарэчы, першае месца тады займалі The Beatles. «Are You Experienced» спалучае ў сабе блюз, джаз, псіхадэлію і хард-рок. Але на радзіме Хендрыкса ў ЗША поспех прыйшоў не адразу. Сітуацыя змянілася пасля выступа гурта на фестывалі ў Мантэрэі. Падчас свайго выступу адбыўся легендарны перформанс. Джиммі разбіў і спаліў сваю гітару. Пасля гэтага канцэрту папулярнасць гурта ў ЗША рэзка вырасла. Акрамя віртуознай ігры, канцэрты Хендрыкса вызначаліся ягоным яркім вобразам. Ён граў на гітары зубамі, за спіной, адной рукой і рабіў з ёй немаверныя на той час рэчы. Імправізацыя з'яўлялася неад'емнай часткай канцэртаў гурта. Лайв-версіі песень часта адрозніваліся ад свайго студыйнага варыянту. Нягледзячы на такі бунтарскі вобраз, у студыі Хендрыкс быў перфекцыяністам. Ён мог зрабіць 40 дубляў сваёй гітарнай партыі, пакуль не атрымае задавальняючы яго вынік. І такога ж падыходу Джиммі дабіваўся ад сваіх калег. Другі альбом The Jimi Hendrix Experience «Axis Boltes Love» выйшаў у снежні 67-го. Але дату выхаду ледзь не перанеслі, бо незадоўга да гэтага Хендрыкс згубіў мастер-версію першай паловы альбома.
Запасной копіі не было, і гурт зрабіў новую версію за адну ноч у студыі. Джимі Хендрыкс застаўся расчараваны вынікам і казаў, што якасць запісі магла бы атрымацца значна лепей, калі б студыя дала ім больш часу на працу. Альбом «Axis Boltes Love» працягвае крэатыў гурта. А таксама на ім Хендрыкс адпаліраваў майстэрства ствараць яркія балады. Хутка пасля выпуску альбому гурт пачаў працу над трэцім і апошнім рэлізам. Падчас сесій Джимі любіў зваць у студыю шмат сваіх сяброў, што не асоба падабалася астатнім удзельнікам Experience, бо запіс альбома пераўтвараўся ў вечарынку. Басіст Ноэль Рэдзінг казаў, што прыйдзя ў студыю, мог выявіць, што Хендрыкс ужо сам запісаў партыі бас-гітары. Такі падыход прывёў да таго, што прадзюсер Чэс Чэндлер разарваў прафесійныя стасункі з гітарыстам. Як бы там ні было, у альбоме Electric Ladyland Хендрыкс прадэманстраваў пік свайго гітарнага таленту. У трэкі Voodoo Child Джимі карыстаецца гітарнай педаллю вау-вау. Менавіта Хендрыкс у свой час паказаў, як па-рознаму можа гучаць электрагітара ў камбінацыі з рознымі гітарнымі эфектамі. На альбоме прысутнічае кавер на песню Боба Ділана «All Along the Watchtower». Менавіта ў выкананні Хендрыкса гэты трэк стаў так папулярны. Больш за тое, Боб Ділан назваў версію Хендрыкса лепшай за арыгінал. Нават на канцэртах ён стаў выконваць сваю песню ў стылі версіі Хендрыкса. Двайны альбом Electric Ladyland выйшаў у кастрычніку 68-га і заняў першае месца ў амерыканскім чарце Billboard. Многія крытыкі і слухачы лічаць Electric Ladyland лепшым запісам Хендрыкса. Але к таму часу адносіны ўнутры The Jimi Hendrix Experience моцна сапсаваліся, і гурт распаўся. Хендрыкс спрабуе граць з новымі музыкамі, і ў жніўні 69-га ён выступае на легендарным фестывалі Вудстак. Рок-фестываль, які наведала 500 000 чалавек. Сярод тых, хто там выступаў, былі The Who, Jefferson Airplane і Джэнис Джоплін. Выступ Хендрыкса запомніўся тым, што ён выканаў на гітары псіхадэлічную версію амерыканскага гімну. Пасля выступу Джимі страціў прытомнасць ад стомленасці. Пасля гэтага Хендрыкс фарміраваў новы гурт Band of Gypsies з басістам Білі Коксам і барабаншчыкам Бадзі Майлсам. А таксама ён адкрыў сваю студыю Electric Lady Studios. Хендрыкс быў моцна стомлены апошнімі гадамі актыўнай працы. I'm pretty tired. It's been recording so much, you know. You're tired now? Yeah, I haven't had a sleep in about all night. Як і многія рок-зоркі тых часоў, ён актыўна спажываў алкаголь і наркотыкі. Апошнія дні Джимі правёў са сваёй дзяўчынай, нямецкай фігурысткай Монікай Данеман. У ноч з 17 на 18 верасня Хендрыкс выпіў шмат віна і не мог заснуць, таму прыняў снатворнае, але перавысіў яго колькасць у 18 раз за норму. Тую ноч пара правяла ў гатэлі «Самарканд» у Лондоне. Раніцай Моніка выйшла з нумару за цыгарэтамі і калі вярнулася, убачыла, што Джимі ляжыць у ложку увесь у рвоце. Хуткая пастанавіла, што смерць Джимі Хендрыкса адбылася з-за ўдушша рвотнымі масамі. Пасля гэтага Моніка Данеман давала паказанні, але некаторыя знаёмыя Хендрыкса усумніліся ў шчырасці яе слоў. Данеман мяняла паказанні па некаторым момантам, што стала нагодай для розных тэорый пра смерць гітарыста. Так існуе версія, што Хендрыкса мог забіць ягоны менеджер Майкл Джефрі, ад якога Джимі планаваў сысці незадоўга да смерці. Джимі Хендрыкс памёр 18 верасня 70-го года ва ўзросце 27 гадоў і ўвайшоў у так званы клуб 27.
Пры гэтым гітарыст паспеў зрабіць шмат розных запісаў, якія былі апублікаваны ўжо пасля яго смерці. З улікам таго, як моцна Джимі Хендрыкс змяніў рок-музыку за некалькі гадоў, застаецца толькі гадаць, што ён яшчэ мог прыдумаць, калі б застаўся жывы. Дзякуй, што даглядзелі.